Фактычна толькі пашпартная кніжка ёсць. Мы яшчэ не бачылі, як яна выглядае менавіта ўзор гэтага дакумента, але няма абгрунтавання і няма сертыфікату аўдыту. Гэта даволі, скажем так, важныя інструменты для таго, каб дамагацца менавіта міжнароднага прызнання гэтага дакумента. Гэтая формула «давярайце нам, усё будзе добра». Мы ведаем, як яна ненадзейна працуе ў самых розных выпадках, што інфармацыя трапляе не ў тыя рукі, якія хацелася б, і гэта стварае пагрозу свабодзе і жыццям людзей.